Партнер программы – компания МТС. Якостная и надейная мобильная сувязь по всей Беларуси. День добрый, панове! Мястэчка Бытень, Івацеевский район, Брестская область, Республика Беларусь. Назова гэтага паселішча, панове, паходзіць ад старажытна-славянскага слова «быць». Значыцца, тут калісьці была нейкая старая стаянка. І вось калісьці даўно там лесарубы, альбо рыбакі, яны часта казалі: «Ну, хлопцы, пойдзем на наша старое месца, ну, на наш Бытень». Бытнем называлі вось менавіта старое такое месца, дзе неаднойчы спыняліся. Ну і, мусіць, тут хтосьці калісьці спыніўся, так не на хвілінку, а надоўга, пабудаваў тут хатку, ну і больш нікуды не пайшоў. Так і з'явілася вёска Бытень. У старажытных летапісах 16 стагоддзя Бытень ужо пазначаецца як двор і мястэчка слонімскага павета Вялікага княства Літоўскага. І належала тады гэтае мястэчка Марціну Пяткевічу. Ну, а пасля ён перайшоў да Хведара Галаўні, пасля тут уладарыў Януш Карыцкі, а вось недзе напрыканцы 16 стагоддзя Бытень патрапіў да нашых беларускіх шляхцічаў са знакамітага баярскага роду Трызнаў. А ўладары тут пачаў слонімскі маршалак Рыгор Рыгорович Трызна разам са сваёю жонкаю Рэгінай Сапегай. Ну і вось якраз на тыя часы адбылася Брэсцкая унія. Ну, гэта калі аб'ядналіся дзве царквы, праваслаўная і каталіцкая ў адну, уніяцкую, грэка-каталіцкую. І вось у грэка-каталіцкай царкве набажэнствы і казанні усе ішлі не на царкоўна-славянскай мове, якую амаль ніхто не ведаў, а па-беларуску, на той мове, якую тут усе разумелі. Ну і, канешне, тады беларуская шляхта пачала падтрымліваць уніятаў. І вось Рыгор Трызна разам са сваёй сям'ёю становіцца шчырым уніятам і пачынае уніятаў ва ўсім падтрымліваць. Ён дае ім грошы на іхнія богаўгодныя справы. А ў 1607 годзе ён уніятам дорыць нават адзін са сваіх маёнткаў, Дзедкавічы. І уніяты становяцца частымі гасцямі ў Трызны, вось тут, у Быцені. У Рыгора Трызны была дачка Еўфразіна. Ну і Рыгор марыў, каб, канешне, яго дачка пабралася шлюбам з якім добрым беларускім шляхцічам. Ён бы падараваў ім Быцень, пабудаваў бы для іх тут палац, прыязджаў бы сюды унукаў няньчыць. Але вось Еўфразіна вырашыла стаць невестай Христовай, манашкай, базылянкай. І вось што яго дачка зрабіла такі рашучы крок, Рыгор Трызна вырашае вось тут, у Быцені, пабудаваць, уявіце сабе, другі уніяцкі жаночы базылянскі кляштар, таму што першы такі кляштар быў у Вільні. Але ягоная дачка чамусьці вырашае пайсці ў віленскі кляштар базылянак, і таму гэты быценьскі кляштар становіцца мужчынскім.
Энцыклапедычная даведка. Базылянне. Монахи грэка-каталіцкага уніяцкага ордэна Базыля Великага узніклі пасля падпісання Берасцейскай уніі у 1596 годзе. Стваральнік ордэна базылян уніяцкі мітрапаліт Іосіф Руцкі. На Беларусі напрыканцы 18 стагоддзя было 72 базылянскіх манастыры. Протаархімандрыт ордэна абіраўся на генеральнай капітуле на 4 гады і падпарадкоўваўся кіеўскаму мітрапаліту. Базылянне актыўна займаліся справай асветы, утрымлівалі базылянскія школы, сярод якіх былі унутраныя школы і калегіумы, апархіяльныя духоўныя семінарыі, а таксама шматлікія друкарні. І вось гэты, панове, уніяцкі комплекс тут у Быцені, дзякуючы Рыгору Трэзні, пачынае вельмі хутка разрастацца. Тут настаятелем становіцца сам Ізафат Кунцевіч. Ён вось тут у Быцені жыў аж да 1613 году. А ў 1615 годзе папа Рымскі надае прывілей на адкрыццё вось тут у Быцені першай уніяцкай базылянскай школы навіцыят, у якой пазней навучалася вельмі шмат уніяцкіх дзеячоў. Энцыклапедычная даведка. Навіцыят. Інстытут папярэдняй падрыхтоўкі прэтэндэнтаў на членства ў манаскім ордэне. Звычайна перыяд навіцыята працягваецца 1 год. На працягу гэтага тэрміну навіцый павінен бясспрэчна падпарадкоўвацца ордэнскаму кіраўніцтву, насіць уласцівае ордэну адзенне і выконваць яго статут. І вось, панове, гэта мястэчка Быцень становіцца амаль цэнтрам уніяцтва. Пасля смерці Рыгора Трызны Быцень пераходзіць да аднаго з яго сыноў, да кухмістра Вялікага княства Літоўска Мікалая Трызны. І вось Мікалай працягвае справу бацькі. Ён дапамагае, які бацька, уніятам і закладае вось тут гэтую капліцу. Гэта была калісьці радавая пахавальня роду Трызнаў. А вось сёння у гэтай капліцы знаходзіцца праваслаўная Святаўспенская царква, і гэтаму храму ўжо больш за 300 гадоў. Мікалай Трызна памёр, не пакінуўшы пасля сябе нашчадкаў. І вось Быцень цалкам стаў уласнасцю манахаў базылян. І вось тады ў сярэдзіне 17 стагоддзя гэта быў настолькі умацаваны кляштар, што калі на Ўкраіне пачалося паўстанне Богдана Хмельніцкага, украінскія уніяты прыходзілі хавацца вось сюды, да сваіх братоў базылян у Быцень. А падчас вайны Расіі з Рэччу Паспалітай быценьскі кляштар даў прытулак базылянам з Мінска, з Полацка, з Вільні. І на той час тут жыў кіраўнік ордэна базылян Цярлецкі. І вось па яго загаду сюды з Вільні быў перавезены цудадзейны абраз Маці Божай з Вільні і шмат якіх каштоўнасцей.
А яшчэ ў быценьскім манастыры вось тут была знакамітая бібліятэка. У ёй захоўвалася вельмі шмат розных рукапісных кніг. Монахі ў сваіх келлях вось тут у Быцені займаліся перапісваннем кніг і складалі іх самі. Тады тут жыў знакаміты складальнік, протакансультар ордэна базылян Ян Альшеўскі. Расказваюць, што яго правая рука была высахшая. Справа ў тым, што ў маладым яшчэ ўзросце ён служыў у пана свайго, і да іх прыехалі госці, пан нешта шаблей кінуўся на гасцей. І вось Ян Альшеўскі пачаў іх як бы засланяць рукою і атрымаў рассечаныя жылы на правай руцэ каля далоні і застаўся калекам. Ну і вось з адной рукой шмат не напрацуеш, і ён тады пайшоў вучыцца на дзякана. І вось камісія засведчыла аб тым, што Ян Альшеўскі можа выконваць абавязкі святара, нягледзячы на сваё калецтва, і веды для гэтага мае добрыя. Ян Альшеўскі апісаў грамадзянскую вайну ў Вялікім княстве літоўскім, а таксама ён перапісаў сваёю леваю рукою жыццё святых на кожен дзень года, а таксама напісаў кнігу пахвала мітрапалітам з часу злучэння Літвы і Русі з рымскім касцёлам. А памёр Ян Альшеўскі ў 1723 годзе вось тут у Быцені. Пахавалі яго на цвінтары, які знаходзіўся вось тут, дзе хавалі ўсіх манахаў, але ад таго месца зараз, на жаль, нічога не захавалася. Ну вось, панове, і скончылася зіма, якой, можна сказаць, амаль не было. Надышлі сонечныя весеннія дзянькі, і вось якраз час адправіцца ў падарожжа. І абавязкова завітайце ў Быцень і прыхапіце з сабой мабільны тэлефон МТС. Ну, каб вось адчуць з Быценя патэлефанаваць сябрам і падзяліцца сваімі ўражаннямі, бо МТС у Быцені працуе проста цудоўна. А на пачатку 17 стагоддзя настаятелем тагачасным Іосіфам Пяткевічам вось тут у Быцені была пабудаваная двухвежавая царква. Кажуць, у ёй быў вельмі прыгожы разны іканастас і знаходзілася аж 11 алтароў. І вось быценьскі базылянскі кляштар лічыўся адным з багацейшых уніяцкіх комплексаў на Беларусі. Але вось на вялікі жаль ад гэтага велічнага архітэктурнага ансамбля, а нічога, панове, не захавалася. Падчас войнаў ён быў разбураны, а выглядаў ён вось так. І вось
вось монахи-базыляне были у Бытине аж до 1779 году. А пасля были вымушаны покинуть свой кляштар. А справа тут вось у чым. Ну, пасля смерти фундатора гэтага кляштара Миколай Трызны, все думали, что Трызна як бы падараваў Бытень уніятам. Ну, і вось напрыканцы 18 стагоддзя сваячніца Миколая Трызны выйшла замуж за Казіміра Тызенгауза, за брата знакаміта Антонія Тызенгауза. Ну і вось Тызенгаузы, бачачы, што маёнтак гэты быценьскі вельмі багаты, вялікі, ну і яны пачалі капацца ў архівах і знайшлі там, што Миколай Трызна не падараваў монахам Бытень, а даў толькі ў заклад. Яны змаглі Бытень адсудзіць у уніятаў і, адсудзіўшы, перадалі яго каталікам. При Тызенгаузах кажуть, што вось тут недзе стаяла суконная фабрика. Вось падчас паўстання Тадеуша Касцюшкі мясцовыя жыхары ўсе быценьцы, яны падтрымалі паўстанне, і тут у Быцені ішлі моцныя баі паміж войскамі Кацярыны II і паўстанцамі Тадеуша Касцюшкі. І гэтая фабрика падчас гэтага паўстання была напаўразбураная. Але вось пасля паўстання Тызенгаузы яе аднавілі, і яна працавала аж да 1914 году. І вельмі ж, кажуць, славілася сваімі цёплымі коўдрамі з авечай воўны. Народ вось тут у Быцені жыў заўсёды такі вольны, свабодалюбівы. І вось пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай Быцень увайшоў у склад расійскай імперіі. І вось у 1856 годзе быценьскія сяляне адмовіліся як бы ад паншчыны і плаціць налогі дзяржаве. І вось сюды, каб уціхамірыць мясцовых жыхароў, было вырашана накіраваць паліцэйскі атрад, але ён рады тут не змог даць. І таму сюды кінулі 200 казакаў. І гэтыя 200 казакаў прастаялі тут аж 8 месяцаў. Але вось як толькі казакаў адсюль вывелі, то мужыкі зноў адмовіліся ад паншчыны. І тады гродненскі губернатар прыняў рашэнне увесці сюды 2 стралковыя роты салдат. І тут пачалася расправа над бяззбройнымі сялянамі. І шмат каго тады саслалі ў Сібір на катаргу, а каго ў рэкруты. І вось тады ў 1858 годзе у Быцені было 134 дамы і амаль 1000 жыхароў. І тады, кажу, тут жыло вельмі шмат яўрэяў. І вось па сённяшні дзень яшчэ у Быцені захаваліся вось гэтыя старажытныя яўрэйскія могілкі. Utotraya Satyatom Satyatom Sadom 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 Unatote Sadom Unapake Sadom Utotraya Satyato Imato
Putotraya Satyatom Satyatom Sadom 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 Unatote Sadom Unapake Sadom Пасля Тызенгаузаў быцень належаў графам Патоцкім. А Патоцкі жылі побач з быценем вось тут, у сваім маёнтку Плянта. І вось з часоў Патоцкіх захаваліся яшчэ вось гэтыя старажытныя алеі, ліпавая, кляновая і дубовая алея. А вось тут у іх стаяў аднапавярховы палац. Палац быў драўляны, і вось падчас Другой сусветнай вайны ён згарэў. А вось сёння у графскім маёнтку Плянта знаходзіцца дзіцячы летнік. У быцені захавалася вельмі мала розных гістарычных пабудоў. Але вось мясцовыя жыхары мне паказалі хатку, якая была, яшчэ пабудавана аж у 1785 годзе. І вось гэтая хатка памятае яшчэ тут і касянераў тады ўжо Касцюшкі, і манахаў, і Тызенгаузаў, графоў Патоцкіх. А побач яшчэ не так даўно знаходзілася таксама вельмі гістарычная пабудова. Але яе разабралі і на тым месцы пабудавалі пошту вось гэтую. Дык вось калі яе разбіралі, то знайшлі там падземны ход. І гэты падземны ход, панове, вёў аж да саміх Жыровіч, 15 кіламетраў адсюль. Але вось яго вырашылі замураваць, каб туды ніхто не лазіў. Раней у быценскім саборы знаходзілася вельмі шмат каштоўнасцей, і пэўны час знаходзіўся цудадзейны абраз Маці Божай Жыровіцкай. Дарэчы, вось гэта адна з першых копій, і напісаны гэты абраз быў недзе ў 18 стагоддзі. Ён пэўны час знаходзіўся ў Мінскім музеі, але, дзякуй Богу, яго вярнулі ў Быцень. І вось сюды любіў прыязджаць і Владзімір Семёнович Караткевіч. Ён сюды прыязджаў да свайго сябра, да прафесара Мікалая Міхайловича Грынчыка. І вось яны часта любілі тут гуляць вакол двух, і Грынчык, які быў мясцовым жыхаром, вельмі шмат Владзіміру Семёновичу расказваў пра каштоўнасці быценьскага кляштара. І Владзімір Семёнович у сваім творы «Чорны замак Альшанскі» успамінае пра цудадзейны абраз Маці Божай Быценьскай, які невядома куды знік, але, думаю, дасць Бог, і ён таксама вернецца вось у гэты быценьскі храм. Благослови душе моя Господа, благословен еси Господи. Благослови душе моя Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови душе моя Господа, и не забывай всех воздаяние очищающего вся беззакония Твоя, исцеляющего вся недуги Твоя, избавляющего от истления живот Твой, венчающего Тя милостью и щедротами, исполняющего во благих желание Твое, обновиться яко юность Твоя. Творя милостыни, Господи, судьбу всем обидимым, сказа пути своя Моисею и сыновом Израилевым хотиния своя. Щедрой милостью Господь, долготерпеливым, много милости, не до конца прогневается, ниже век враждует, не по беззакониям нашим сотворил есть нам, ниже по грехом нашим воздал есть нам. Яко по высоте небесной от земли утвердил есть Господь милость свою на боящихся Его. Елико стоят востоцы от запада, удалил есть от нас беззакония наша. Партнер программы – компания МТС.
якасная и надзейная мобильная сувязь по всей Беларуси. Вось, паважанае панства, калі ўзяць і гэта слово падзяліць па складах, то атрымаецца быцень. І вось сапраўды, вось калі я хадзіў цэлы дзень па гэтым мястэчку, то такое адчуванне, быццам вот тень тут прысутнічае з табой гэтая гісторыя. Гэта кляштар старажытны, монахі, знакамітыя людзі, якія тут жылі, якія тут пахаваныя. І вось адчуваеш, якая вялікая і магутная наша з вами гісторыя. І якія глыбокія у гэтай нашай беларускай гісторыі карані. І дзякуй Богу, гэтыя карані жывыя. Да пабачэння!